Вітаю, гэта Тимофей і 95-й выпуск подкаста «Праз космас» с аглядам навін. Сёння ў выпуску пагаворым пра палёт Starship і першыя сапраўдныя поспехі Block 2, даведаемся, чаму хутка нават на арбіце можа з'явіцца пральная машына, разбярэмся з нябесным сюрпрызам ад Юпітера і яго дзіўнымі плазменнымі хвалямі, а напрыканцы абмяркуем падзеі наступных тыдняў. У верасні на небе Сатурн можна будзе ўбачыць усю ноч, а 21 верасня ён дасягне свайго супрацьстаяння, стаўшы яркім і ўражлівым як ніколі раней сёлета. Дарэчы, цяпер праз космас можна не толькі слухаць, але і глядзець. Я ствараю відэаверсію падкаста на Ютубе. Таму, калі хочаце не толькі чуць гісторыі, але і бачыць, абавязкова зазірніце на YouTube канал «Праз космас» і падпішыцеся. Прыемнага прагляду! Пачынаем з сапраўднай касмічнай сагі пра Flight 10 ад SpaceX і іх карабля Starship. Сёлета праграме Starship давялося сутыкнуцца з цяжкім годам. Пасля поспехаў Block 1 чакалі, што новая версія Block 2 адразу пакажа сябе лепей і, магчыма, нават удасца злавіць Starship. Я кажу пра другую ступень ракеты. Але 4 паслядоўныя няўдачы, у тым ліку падчас наземных выпрабаванняў, прымусілі SpaceX нешта мяняць. І вось у Flight 10 нарэшце ўсё змянілася. Узлёт адбыўся 26 жніўня ў 18:30 па мясцовым часе са Starbase. І абодве ступені завяршылі місію кантраляваным прывадненнем. Пачнём па парадку. Першы запуск быў запланаваны на 24 жніўня. Ён не ўдаўся. Перад запраўкай вадзяным кіслародам лопнула лінія і кран падачы. Аўтаматычная сістэма адключыла запраўку і запуск прыйшлося адкласці. Але гэта ж SpaceX, яны ўмеюць усё хутка выправіць. І на наступны дзень, праз 24 гадзіны, на верхняй частцы вежы усталявалі новы кран для падачы кісларода і праверылі сістэму. Аднак тут ужо не пашанцавала з надвор'ем. SpaceX цалкам заправіла Starship палівам і затрымалася на адліку 40 секунд да старту, спадзяючыся на паляпшэнне умоў надвор'я. З іншага боку, пляцоўка і ўсе сістэмы былі ў парадку, а значыць, SpaceX заставалася толькі папоўніць рэзервуары для паўторнай спробы на наступны дзень. І вось на наступны ж дзень, без якіх-небудзь праблем або затрымак, рэйс 10 стартаваў роўна ў 18:30 па мясцовым тэхаскім часе. Super Heavy або Booster 16 запусціўся з усімі 33 рухавікамі, хоць адзін у цэнтральным кольцы адключыўся падчас узлёту. Затым бустер выканаў гарачы падзел Ship-37 і пасля запуску 9 рухавікоў перайшоў да фазы Boost Back Burn. Рухавік, што выключыўся, ужо больш не ўключаўся. Падчас прызямлення Booster 16 выключыў 8 унутраных рухавікоў і адзін цэнтральны, каб праверыць сістэму рэзерва. Пасля эксперымента ён выключыў усе рухавікі і ўпаў у ваду з вышыні каля 150 метраў, пасля чаго выбухнуў. Гэта быў перадапошні палёт паскаральніка версіі Block 2, а Booster 15-2 павінен стаць апошнім. За ўвесь час свайго існавання паскаральнікі Block 1 і Block 2 дэманстравалі выдатныя вынікі. Ship-37 выйшаў самым паспяховым з усіх версій Block 2. Пасля падзелу ступеней карабель стабільна ўвайшоў у фазу Coast Phase, упершыню для версіі Block 2. Гэта фаза палёту без працы рухавікоў, калі карабель рухаецца па інерцыі пасля асноўнага разгону. Далей былі задачы, што мучылі версію Block 2 на працягу 3 палётаў. Разгортванне карыснай нагрузкі, перезапуск рухавіка Raptor і стабільны ўваход у атмасферу і, канешне ж, Flip and Burn у Індыйскі акіян. Ship-37 тут не падвёў. Усё адбылося ідэальна, хоць і некалькі сімулятараў Starlink ударыліся аб дзверы, але сістэма яшчэ ўдасканальваецца. Пасля разгортвання сімулятараў і закрыцця дзвярэй карабель перезапусціў Raptor у космасе. І гэта важны тэст для будучых місій. Перад уваходам у атмасферу карабель часткова пашкодзіўся, але нават з гэтымі пашкоджаннямі карабель прайшоў усе выпрабаванні. Ship-37 выканаў манёвр пасадкі ў Індыйскім акіяне і буй на вадзе пацвердзіў дакладнасць прызямлення. Ён выглядаў так, як быццам падсмажыўся на касмічным барбекю.
Выглядае гэта як іржа, і магчыма яна з'явілася з-за расплаўлення і акіслення металічных плітак або сталі пры ўваходзе ў атмасферу. Пад канец Шып-37 перакуліўся і выбухнуў, але гэта ўсё было запланавана і толькі падкрэсліла паспяховасць місіі. Flight 10 стаў перамогай для SpaceX у праграме Starship у 2025 годзе. Цяпер усе вочы на наступны палёт Шып-38, які будзе апошні ў версіі Block 2, ну і чаканні звязаныя з новай версіяй Block 3. У космосе шмат праблем, але адна з самых зямных – гэта брудная бялізна. Уявіце, ніякіх пральных машын, вады амаль няма, таму астранаўты носяць вопратку да таго часу, пакуль яна ўжо сама не просіцца выйсці вонкі, і пасля проста выкідваюць яе. Але хутка ўсё можа змяніцца, дзякуючы кітайскаму цэнтру падрыхтоўкі і даследаванняў астранаўтаў, у космосе можа з'явіцца сапраўдная пральная машына. Кітайскія інжынеры стварылі кампактную сістэму. Прылада мае форму куба, крыху больш за валізу і важыць каля 12 кілаграмаў. Машына выкарыстоўвае туман і азон, каб чысціць вопратку і амаль не патрабуе вады. На міжнароднай касмічнай станцыі і на кітайскай Тяньгун вада сапраўдны скарб. Кожная кропля здыхання, поту, мачы, душа перапрацоўваецца, а на пральню нічога не застаецца. Вада цяжкая і каштоўная, таму перавозіць яе з зямлі вельмі дорага. Нават калі вакол няма бруду і гразі, вопратка ўсё роўна псуецца ад поту, асабліва пасля штодзённых трэніровак. Калі яна пачынае смярдзець, астранаўты спакоўваюць яе ў капсулу з іншым смеццем і затым адпраўляюць у атмасферу, дзе яна згарае. Каб гэтага не рабіць, агенцтвы шукаюць спосабы мыць вопратку на арбіце. У 2021 годзе кампанія Tide тэставала спецыяльны пральны сродак і сурветкі на МКС. У 2023 кампанія Ultrasonic прапанавала выкарыстоўваць вібрацыі і мінімум вады, але гэты метад не змог забіць бактэрыі. А вось новы кітайскі падыход і іх новы прыбор выкарыстоўвае толькі 400 мл вады на цыкл. У выглядзе ультратонкага туману гэтая вада ачышчае да 800 грам адзення. Замест парашку прыбор стварае азон з дапамогай ультрафіялета, што дазваляе стэрылізаваць вопратку і выкарыстоўваць яе да 5 разоў. Канструкцыя спецыяльна прыстасавана для мікрагравітацыі, ніякіх лужын, ніякай мыльнай брыдоты, якая будзе лётаць у кабіне. Сістэма разлічана на місіі больш за 5 месяцаў на арбіце ці 2,5 месяцы ў глыбокім космосе. Увесь працэс прання доўжыцца каля 30 хвілін у герметычнай камеры. Спачатку вопратку апрысківаюць туманам, потым апрацоўваюць азонам, а ў канцы нагрэтае паветра сушыць яе і разбурае азон. Датчыкі і фільтры сочаць, каб ніякія шкодныя газы не выйшлі вонкі. Сімуляцыі паказалі 99,9 ўзроўня стэрылізацыі. Прыбор разлічаны на мінімум 5 гадоў працы, і ў будучыні даследчыкі плануюць стварыць прататып і палепшыць эфектыўнасць для больш працяглых місій. Такая сістэма можа скараціць вагу вопраткі, якую трэба запускаць з зямлі, больш чым на 60%. А кожны кілаграм у космосе каштуе дорага, бо патрабуе шмат энергіі для яго запуску. Менавіта таму распрацоўка пральнай тэхналогіі для арбіты ключавая частка будучых місій на Месяц і Марс. Без гэтай тэхналогіі астранаўтам прыйдзецца браць з сабой цэлую валізу запаснога адзення. Навукоўцы з Міннесотскага універсітэта зрабілі адкрыццё, якое можна назваць сапраўднай касмічнай сенсацыяй. У палярных рэгіёнах Юпітера яны выявілі нешта, чаго раней ніколі не бачылі. Зусім новы тып плазменных хваль, якія ствараюць паўночныя зянні, не падобныя на тыя, што мы назіраем на зямлі. На нашай планеце паўночнае і паўднёвае зянне – гэта зялёныя і блакітныя стужкі святла, якія танцуюць у небе. А вось на Юпітэры ўсё інакш. Там аўрора выглядае зусім як іншы звер. І гэта не дзіўна, бо Юпітер нашмат больш магутнейшы, чым наша Зямля. У яго гіганцкія памеры і складанае ўзаемадзеянне са сваімі спадарожнікамі. У выніку планета пераўтвараецца ў сапраўдную лабараторыю для вывучэння экстрэмальнай фізікі.
Адкрыццё стала магчымым дзякуючы місіі Джуна або Юнона, і гэта першы апарат, які выйшаў на арбіту палюсоў Юпітера. Менавіта яго дадзеныя і парушылі ўсё, што раней думалі пра зянні на Юпітары. Бо дагэтуль навукоўцы глядзелі на гэтае з'явішча ў асноўным праз прызму назіранняў на зямлі. Ключ у тым, што называецца плазмай. Гэта стан рэчыва, калі атамы так награваюцца, што раскладаюцца на электроны і іёны. І вось гэтая нябачная рака плазмы цячэ вакол Юпітера. Часціцы пачынаюць паскарацца і скідваюцца ўніз у атмасферу планеты, дзе пачынаецца гарэнне газаў і ствараецца зянне. З-за унікальных умоў на Юпітары, такіх як звышмагутнае магнітнае поле і вельмі нізкая шчыльнасць плазмы ў палярных рэгіёнах, стварыўся феномен, якога нідзе раней не сустракалі. Дадзеныя паказалі, што з-за надзвычай нізкай шчыльнасці плазмы на палюсах Юпітера частата гэтых хваль вельмі нізкая, асабліва калі параўноўваць з тым, што адбываецца на зямлі. Розніца паміж зямнымі і юпітэрыянскімі аўрорамі сапраўды ўражвае. На зямлі зянне звычайна ўтварае своеасаблівы бублік святла вакол палярнага круга, а сам полюс пры гэтым застаецца цёмным. А вось Юпітер жыве па сваіх правілах. Яго складанае магнітнае поле дазваляе зараджаным часціцам літаральна заліваць самы цэнтр палярных рэгіёнаў. Там, дзе ў нас на зямлі цемра, у Юпітера зянне. Яшчэ адна розніца: на зямлі зянне бачнае дзякуючы кіслароду і азоту. Таму яно выглядае прыгожым, зялёным, блакітным ці чырвоным. А на Юпітары верхняя атмасфера зусім іншая. Таму яго аўрора нябачная для чалавечага вока. Калі вы апынецеся на Юпітары, то для таго, каб вам убачыць аўрору, будуць патрэбныя інструменты, якія працуюць у ультрафіялетавым і інфачырвоным дыяпазоне. І гэтае назіранне адкрывае зусім новую старонку ў фізіцы плазмы, якую немагчыма было б назіраць з зямлі. І веды гэтыя важныя не толькі для астраномаў, яны могуць дапамагчы і ў даследаванні тэрмаядзернай энергіі і ў прагназаванні касмічнага надвор'я. Гэта толькі пачатак. Пакуль Джуна працягвае сваю працу, навукоўцы чакаюць новых адкрыццяў ад місіі JUICE і Europa Clipper, якія павінны прыбыць да Юпітера ў канцы гэтага дзесяцігоддзя. Я дакладна ведаю, што будзе пра што распавесці ў падкасці, калі яны нарэшце даляцяць да сваіх мэтавых кропак. І гэта ўсе навіны ў гэтым выпуску, цяпер перайдзем да падзей. Калі вы даўно хацелі пабачыць Сатурн ва ўсёй ягонай велічы, то верасень ідэальны месяц для назірання гэтай планеты. Сатурн будзе бачны ўсю ноч, падымаючыся над гарызонтам усё раней з кожным днём. 8 верасня ён будзе побач з месяцам, а ўжо 21 верасня дасягне сваёй найбольшай яркасці і найбольшага бачнага памеру сёлета. Радыус Сатурна складае 58 232 кіламетры. І гэта другая па велічыні планета ў нашай сонечнай сістэме, больш толькі Юпітер. Каб здзейсніць падарожжа ўздоўж экватара Сатурна, давялося пераадолець 365 882 кіламетры. Радыус Сатурна прыкладна ў 9,5 раз больш за радыус Зямлі, а маса ў 95 разоў большая. Уявіце, унутры Сатурна змясцілася б 764 Зямлі. На Зямлі дзень доўжыцца 24 гадзіны, а год 365,25 сутак. Але ў Сатурна ўсё інакш. Суткі там доўжацца толькі 10 гадзін 32 хвіліны. Гэта другі па хуткасці дзень у сонечнай сістэме. Хутчэй зразумела толькі Юпітер. З-за гэтага хуткага кручэння планета сплюснутая на полюсах і больш выпуклая каля экватара. А вось год доўжыцца амаль 29,5 зямных гадоў. І гэта больш за 10 000 дзён. Толькі ўявіце, калі б вы жылі на Сатурне, то каб адзначыць свой дзень народзінаў, вам трэба было пачакаць яго амаль 30 зямных гадоў. На гэтым усё. Шчыра дзякуй маім патронам і ўсім, хто ўжо падтрымаў падкаст. Ваша дапамога дазваляе мне працягваць ствараць новыя выпускі і распавядаць вам пра космас. Калі вам даспадобы тое, што я раблю, далучайцеся да супольнасці на Patreon ці пачастуйце мяне кубачкам кавы праз Buy Me Coffee.
Ваша падтрымка для мяне як цэгла ў вялікай сцяне. Кожны маленькі ўнёсак будзе надзейным падмуркам, каб праз космас працягваў расці і трымацца моцна. І гэта сапраўды натхняе мяне і дае сілы рухацца далей. Пачуемся.